У ноч з 29 па 30 кастрычніка па загаду Сталіна і Молатава у дзень святкавання ленінскага камсамола былі расстраляныя лепшыя прадстаўнікі нашай культуры. Маладыя, яркія, прыгожыя, унутрана свабодныя паэты, празаікі, крытыкі, журналісты. Тыя нямногія літаратары, што нейкім цудам ацалелі, до конца своих дзён жылі паралізаваныя моташным адчуваннем. Якія вязалі і аддавалі на расправу царскім карнікам паўстанцам Каліноўскага. Успомнім тых, хто ачмурэла патрабаваў крывавых прысудаў ворагам народа ў 30-е гады. Людзі без памяці і сёння гатовыя абвясціць самазванцамі і ворагамі тых, хто не хоча змірыцца з фальсіфікацыяй беларускай гісторыі, са зневажаным становішчам беларускай мовы. Гісторыя дала беларусам бадай апошні шанец застацца народам, які жыве на сваёй зямлі і сам вырашае свой лёс. Не выкарыстаць гэты шанец значыць учыніць злачынства і перад памяццю продкаў, і перад наступнымі пакаленнямі. Ушануем нашых герояў, ушануем усіх мужных і сумленных людзей, што спрадвеку жылі на беларускай зямлі. Сёння ў гэты надзвычай адказны для будучыні айчынны час яны побач з намі. 30 кастрычніка 1988 года. Пасля мяне на тым мітынгу выступаў Дзянон Пазняк, які абвясціў пра стварэнне аргкамітэта Беларускага народнага фронту і заклікаў ствараць суполкі падтрымкі фронту. Потым юная паэтка Тацяна Зіненка прачытала свой верш пра абуджэнне Беларусі, а затым адзін з прысутных юнакоў расстеліў паліто, і мы ўбачылі, што ён абвязаны бел-чырвона-белым сцягам. Гэты сцяг быў перададзены наперад і быў зняты. Это было першае публічнае ўзняцце нашага нацыянальнага сцягу за дзесяткі гадоў камуністычнай неволі. Я даведаўся імя гэтага хлопца, я напишу про яго ў працягу сваёй кнігі «Імёны свабоды». Это был мастак з Маладечна Василь Лазовский. Живая трансляція Радіо Свободи з Мінського урочища Куропати, де акурат зараз почалася акція «Ноч розстріляних поетів». Першим промовляє письменник Владимир Орлов. Зараз в урочищі цяжка ацаніць колькасць людзей, якія тут прысутнічаюць, таму што даволі цёмна, але як мінімум некалькі сотен чалавек тут знаходзіцца. Сёння ў Мінску каля будынку КДБ ўжо адбылася адна акцыя, ланцуг людзей, якія трымалі ў рукі кніжкі. Пакуль няма інфармацыі аб затрыманнях, яна праходзіла даволі спакойна, там некалькі дзесяткаў чалавек было. І зараз яны таксама перамесціліся сюды. Плануецца, што тут сёння выступіць некалькі дзесяткаў пісьменнікаў, таксама дзеячоў культуры Беларусі, якія будуць чытаць вершы расстралyaных у 30-е гады беларускіх паэтаў. Заставайцеся з намі, мы будзем паказваць усё тое, што тут адбываецца. Владимир Орлов паволі скончыў свой выступ. У канцы сённяшняга галоўнага спісу вы пачулі імя паэта Валерія Маракова. Лёс Валерія Маракова натхніў яго пляменніка Леаніда Маракова на сапраўдны подзвіг. Леонид Мараков працаваў як цэлы інстытут памяці, і ён больш за 20 тысяч імёнаў ахвяраў вернуў у нашу гістарычную памяць. Сёння мы адкрылі надмагільны помнік Леониду Маракову, а зараз я хочу прочитать верш ягонага дзядзькі Валерія Маракова
які 80 гадоў таму апошні раз бачыў беларускае неба. Хацелася, каб яно было зорным, і дыхаў беларускім паветрам. Это верш называется «Заяц», и он просякнутый прочуваннем трагічного лёсу. Заяц упал на снег, стрел был сухий и короткий, и задуменному мне снится в крови бородка, крутится дым от крови, сердце кранулося и стало, быццам и жил, и не жил, глухо земля запытала. Вышел стрелок до яго, взял и закинул за плечи, веяло поле тугой, у поле и ветер, и вечер, в синюю скрынку души раптом ударило снегом. Заяц для смажень не жил, только для счастья бегал. Зник той стрелок, не видать. Что я стою в задумении? Может быть, зайца шкода, может, своих летутеннів. У нашем белорусском календаре, покуль будзе Беларусь, будут не только буденные и святочные дни. В этом календаре обовязково будет ночь. Ночь расстрелянных поэтов. Адчуваю, у гэтую ноч нешта страшнае здарыцца, непапраўнае, моташна, цёмна, душна. Иван Доминикович, весялей! З днём камсамола! Зусім стары разнюніўся. Янка, разумею цябе. Паўсюдна глуш, сцяна нямая, ні ценю спогадзі. Сёння выказаць сваю удзячнасць і зміцеру, і ўсім, хто гэтую імпрэзу ладзіў. Гэта вельмі важна для нас, што мы тут сабраліся, і што з кожным годам, як я бачу, збіраецца большая колькасць людзей, не гледзячы на надвор'е, таму што ёсць нейкія рэчы, якія памятаць мы абавязаны. І я буду чытаць сёння двух паэтаў. Я буду чытаць сегодня Владимира Жылку, які, калі казаць, яго не расстралялі, ён памёр у ссылке, якую адбываў ва Уржуме. Ён быў асуджаны у 1931 годзе по справе вызвалення Беларусі. Яму далі 5 гадоў, і памёр ён у 1933 годзе, захварэўшы на сухоты. Я прачытаю сперва яго, потым я перейду до беларускага габрэйскага паэта Маше Кульбака, а потым я вернуся до Жылкі ізноў. Вы поймете чаму. І первый верш Владимира Жылкі, ён такі наіўны, але ён пра тое, пра што мы ўсе з вами часам думаем. Матылі. Помню, хлопчиком маленьким падабаў я зеленню, і на пожні каля рэчкі матылёў лавіць любіў. А цяпер, калі шукаю праўды, шчасце для людцоў, ці не тое ж дзіцяняя, што лавіла матылёў. Назву наступнага верша Жылкі я не буду казаць, вы самі зразумееце. Пасля выступу Владимира Орлова культуролог Юлия Чернявская читае вершы Владимира Жылкі. Ад хараства не ведаць лепшай мэты і адшукаць, што горда поўны ім, і родны люд у руху маладым, і зачарованых палеткаў кветы.
ды тым цяжэй краі чужым заўжды зчыняць павекі і ведаць, што сюды не даляціць зізюлі голас летам, не песня беларускае жніво. І прыгадаць не раз, што мо і ў гэтым трагічнае схавана хараство. А цяпер я пераходжу да Маше Кульбака, які нарадзіўся тут, з Маргоні, арыштаваны быў у Мінску ў 1937 годзе. Дакладна дата яго смерці невядомая. Я прачытаю каротенькі урывак з яго паэмы «Дуда» у перакладзе Сергея Шупы з ідыша. Езус. Ён хадзіў праз палі, Бог Иерусалимский. Мы вышли сустрэць его с хлебом и солью. Ду-ду-ду-ду. Испытался у нас новый Бог. Кто батька ваш? Кто ваша мать? Кто ваши браты? Ой, наш батька лес еловый, наша мать вяля в шелковых уборах, а браточки змрочны крумкач и сова. И он показал нам долгим пальцем на небо. Только мы ничего там не побачили. Ду-ду-ду-ду. Гэта быў пераклад з ідыша Сергея Шупы, а цяпер пераклад Андрэя Хадановича «Штерны, зорачка». Зорачка, зорачка, добрый мой веснічак, ты прилети до старых наших веснічак. Там у мястэчку ёсць вузкая вуліца, убогая хата на вуліцы туліца. Там ля акна моя жоночка бедная плача. Сутешь яе, зорка усеведная. Ты ей шапни, что наладятся справы. Все будет добро, бо Господь ласкав. Толькі што вярнуўся з оперы. Боже, якая музыка! Аказваецца, мастацтва можа быць і такім далёкім ад псеўданадзённасці, каманднасці, кепска зразуметай класавасці. Напішу лібрэта пра маладога паэта, які пакахаў юную пастушку калгасніцу і скраў яе проста з-пад носа старшыні калгаса, які таксама меў на яе вока. А ну, кінь гэту контррэвалюцыю. Наш нядрэмны крытык Алесь Кучар усё бачыць і ўсё чуе. Як усыпіць табе, дык ого-го! Таварыш Сяднёў, нашаму беларускаму савецкаму грамадству патрэбныя дастойныя оперныя творы. Але нешта мне падказвае, што нічога такога вы не напішыце. Таварыш Кучар, не палохайце хлопца. Гэй, Майсей, не вешай нос. Не ўсё так кепска. Здаецца мне, ён вам не адкажа. Хлопцы, Сяднёў мне скінуў смс-ку, толькі што яго забралі. Прыйшлі ў інтэрнат і соннага выцягнулі з ложка. Дагуляўся. А я яму казаў. Гэта нейкая памылка. Усё вырашыцца. Масейка, ну што ж ты? А я казаў. Боль за 10 гадоў, бо моя акруга побач, вуліца Мірошніченка, вось тут, дзе я быў абраны дэпутатам і меў гонар ісці на чале куропацкіх калон ад чырвонага касцёла до сённяшніх месцаў. Я выбраў майго земляка, бо я родам з Сціслава, это Юлік. Свабода вядзе жывую трансляцыю з урочышча Куропаты, дзе зараз адбываецца акцыя «Ноч расстраляных паэтаў». Зараз вы бачыце Олега Трусова, які будзе чытаць вершы. Тут сабралася зараз каля сотні чалавек, нягледзячы на вельмі дрэннае надвор'е. І на працягу бліжэйшых некалькіх гадзін дзеячы культуры будуць змяняць адзін аднаго і чытаць вершы. Стоять непорушно сады Мстислава, ползвалля в дявочай гори. Сады тыя бают, сады тыя маюць нямала аб чым расказаць, а болей раскажа сцяна векавая ды чорная горная гладь.
Як колись дзяўчаты пяску наносілі, з пясчынак зложили гару, як люди дзявочыя хрысцілі у лютую тую пару. Тады ўзнялася гара ў недачасці, вышэй узвіліся валы, і вось частавалі чужынцам на шчасце катлами пякучай смалы. Далёкія дзеі, прывабныя міты, было і ахуты на ўзмрок, каменныя сцены даўно паразмыты, і вецер рассеяў пясок. Ствараецца гонар, узносіцца слава, інакшай верлівай пары, і горада красуюць сады Мсціслава па ўзваллях дзявочай гары. Всё мінае, стагоддзе стагоддзям прыходзяць на змену, убираецца ў новыя светлыя шаты мой горад, мой край. Заблішчэлі праненні па купалах, дахах і сценах златыя пярсцёнкі ўсход упрыгожила рань. Написано в Мстиславе в 1929 годзе. І зараз, калі мы прыязджаем в старажытнае Мстислав, мы бачым усё тое, пра што марыў Юрій Таубін. Зараз падрыхтуецца Алесь Денисаў са сваёй праграмай адмысловай. Мы толькі што тут перапланіровачку зробім. Ну, Зміцер Бартосік праявіў такую ініцыятыву вельмі слушную. Я трымаю в руках книгу, выдадзеную у друкарні імя Сталіна у Мінску на праспекце імя Сталіна, дом 105. Гэта першая кніга Ізі Харіка, выдадзеная пасля ягонай смерці. І ў гэтай кнізе напісана, што Ізі Харік памёр у 37-м годзе. Як ён памёр, тут не напісана, зразумела. Анна Ахматова сказала, что когда человек умирает, изменяются его портреты. А вот коли забивают поэта, изменяются ягоные радки. Вот я хочу прочитать гэты верш. Как вы отчули, накольки изменяются радки поэта. Это верш, написанный в 26-м году. Я сёння нечакана смерць адчуў, і вось адскочыў на дзесятак крокаў, бо я яшчэ здавацца не хачу, каб высохнуць, нібы раса ў спёку. Мяне спакой заплюшчаных павек і цішыня ні быту не прывабяць. Затым і нарадзіўся чалавек, каб жыць, смяяцца, радавацца, плакаць. З тае пары, як я сябе пазнаў, мяне жыццё ўзняло і акрыліла, мяне яно, як ранняя вясна, нясе з нястрыманаю сілай. Маё жыццё, мой баявы равеснік, яшчэ нам столькі суджана стварыць. Яшчэ злажыць такія трэба песні, а значыць, трэба доўга, доўга жыць. Калі ж знянацку куля напаткае, ёй трапяткое сэрца не прабіць. Мне сорамна, што часам смерць пужае, калі так хочацца і так патрэбна жыць. 1926 год. Клатоша, Аркаша, хлопцы, гэй, прыйшлі, стукаюць, загадваюць, каб адчыніў. Што рабіць? Баюся, я ж ні ў чым не вінаваты. Спакойна, у юнаш, там павінны разабрацца. Не гарачыся. Не дуры, калі не вінаваты, то нічога не будзе. Што за істэрыка? Ці ўсё-ткі нештачка маеце, раз не адчыняеце? Гэта трэба, каб нехта знянацку пачаў высаджваць дзверы, каб кучар у рыфму загаварыў. Юрка, плюнь на іх. Пачастуй іх гарэлкай, праспявай песню, адчэпяцца. Тодар, зноў п'еш?
Як не сорам. Юрка, не бойся. Завтра пойду тебя ратовать. Хлопцы, руки крутить за что? Это он, мабыть, жартуе. П'е там с кляшторным и спектакли нам ночные устраивая. Айзик, что ты кажешь? А сяднёў таксама спектакль рабіў? А что ты заступаешься за іх? Нешта гэта падазрона. Хлопцы, вы ўсё крычыце ад вашага крыку стуку, моя канарэйка ізноў здохла. Усё здохне, памрэ, пойдзе ў нябыт. Американка, делянка, могилки, могилки, делянка. Юна Хвера, шаленый лёс, нехта стройки. Стрелы река, река стрелы. Виноваты без вины. Усё життя для стены. Дивная ночь, зоропад, Хата Хвера, Хвера. Летите птушки, птушки летите, что не один июнь, сотни их распорядите, как про их боль нащадки не забыли, как бы их имен и камень не забили. И в очи ваши все, что бачили, слезами умылися, кров'ю позначили, як помирали надей любов, як вера стала их опошним сном. Ну, 1937 год, это аккурат песня, яка была и написана не только про репрессии, а вот у першую чергу, конечно же, мы колись с Денисом писали гэты верш, по-моему, двоих, с Денисом Жигалцом гэтую писали, то мы аккурат думали у першую чергу про, конечно, про лёс вот таких же, ну, так званых интеллигентов, про яких можно бы, як так сказать, про поэтов, музыков, что мы могли бы быть у их шерага, которые потом пошли. Ну и дякую Богу, что вот мы тут собрались, и значит их имен и каты так и не забили. Далее я хотел бы проспевать еще одну песню на верш Владимира Караткевича. И он, конечно, не был репрессован, он жил позднее. Але мне падаецца, што гэтая песня акурат пасуе зараз вось да сённяшняга вечара. Ворогі хмари смяротнай знішчыць ішлі, і тады наша зямля бараніла знямоглых сыноў. И зноў у метре яе адыходзілі храмы і гарады, пілі крыніцы, а тое даносіла водку званоў. У метре яе адыходзілі храмы і гарады.
краплине житёнец касально звенить, звенить. Души забитых облоки витают за рун, где мириады чужинцев спытают слабеньких крыниц. И в океана якому имя Беларусь, где мириады чужинцев спытают слабеньких крыниц. И в океана якому имя Беларусь. С тем распустной криводушной и шли, але земля и добро, и вода скороняли твой брод. Будут до веку крыницы на этой земле. Будет до веку наш мужный, мудрый, великий народ. Будут до веку крыницы на этой земле. Будет до веку наш мужный, мудрый, великий народ. Скончить? Мы сейчас падаем просто. Ну, а скончить я хотел бы песней на российской мове. Эта песня называется «Плясовая палачей». Сёлета вспомнилось бы 100 год Александру Галичу. И вот с песней аккурат вот про этих ребят, которые нас зараз дымают тут активно. Яны забылись про то, что тых, которые стреляли у 34-м, расстреляли у 35-м, те, которые расстреливали у 35-м, их расстреляли у 36-м, это аккурат вот те ребята, которые расстреливали, вот эти палачи. Плохо спится по ночам палачам, вот и ходят в гости палачи к палачам, и радушно, не жалея харчей, угощают палачи палачей. На столе у них икра, палычок, не какой-нибудь КВ-коньячок, а впоследствии чаек пастила, кекс гвардейские, печенье, салют. И сидят заплечных дел мастера, и тихонько, но душевно поют о Сталине мудром, родном и любимом. Мы на страже, говорят палачи, но когда же говорят палачи, поскорей бы говорят палачи. Встань, отец, и вразуми, поучи. Хлопцы, ну дзянёк сёння. Цуд! Хто чуў мой выступ на радыё? Як я чытаў свой пераклад Яўгена Анегіна. Ніякаму дзядзюшку і ўладамірскаму не снілася такое чытанне. І не нацягвайце на вушы шапкі да самага падбароддзя, быццам не знаеце, пра што я. Усе чулі, усе. Па ўсёй Беларусі гучаў мой пераклад. Уга! Усе да мяне! Гуляем! Віншую у юнаш. Мы з броўкам хутка падцягнемся. Алеська, віншую. Калі не звабяць лабірынты вакзальных піўнушак, то хутка буду. Алесь, маладзец, што выступіў, але спакайней, братка. Трохі сціпласці не пашкодзіць. Ха-ха, Міхась, прызнайся, жаба душыць. Глядзі, каб тваё зазнайства цябе не задушыла. Ай, ідзі ў сраку. Усё роўна настрой не сапсуеш. Гэй, хлопцы, закусь ёсць, пітво таксама, але і сваё нясіце. Гуляем! Ха-ха. Бачу, таварыш дудар, вы ўжо добра самагоначкі удудукалі. Саўка ды Грышка ладзілі дуду, а на цябе Айзік, я тут насяру. Брава! Дурань ты, праспіся лепш.
Ой, таварыш дудар, надудзіце вы сабе самі не ведаеце яшчэ чаго. Зараз, Айзек, адкажу, толькі гасцей сустрэну. Нехта на машыне да мяне пад'ехаў. Мо сам Чарвякоў? Не адчыняй! Як чуеш стук, ператварыся ў стол, крэсла, гітару ледзяную, але не адчыняй! Прозвішчы невінна забітых пісьменнікаў у розныя хвалі рэпрэсіяў. Больш за 70 чалавек у нашым спісе. Хоць, канешне, вымераць маштаб, фармат тэрору савецкага ў дачыненні да інтэлігенцыі, літаратараў, у дачыненні ўвогуле да беларускага народа яго немагчыма. Як вымераць, як ацэніць, як гэта назваць? Тое, што Владзіміру Дубоўку, якога не расстралялі, кому пашчасціла не быць расстрэляным 29 кастрычніка 1937 года, па першым прысудзе далі 5 гадоў, па другім прысудзе далі 10 гадоў канцлагера. І гэтага апынулася мала, па трэцім прысудзе далі 25 гадоў канцлагера. Всё жыццё выбітнага творцы, у якім многія бачылі класіка літаратуры, всё жыццё ператварылі ў канцлагер. І цяпер я хочу запрасіць выступіць выдаўца Марыну Шыпко, якая ў выдавецтве «Лемарыус» выдала двутомнік Владзіміра Дубоўкі. Вечера, сябры. Я хочу прочитать верш Ларисы Геневич, якую книги укладал поэт Михайло Скобла. Убачила, так одразу вітаючи. Можно сердце живое покласть на огонь, темячом разрубать тополову, и топтать, и тиранить в няволі його, і не вирвать потрібне слово. Можна пить його кров, хто не знає про жаль, де поганить його без причини, що ж його не зламать, як шляхотную сталь, коли гэта ёсць сердце жанчыны. Иду одна, подо мной расстилается ночь, ветер думы кипучие студить, здек чужацкие, як добро отточенный нож, вострием упивается в груди. То пече, як огонь, то морозить, як лед, не покоить, и мучить, и ранить, здек ворожий кругом, як наезженный дрот, что опутал мое основание. Все ж не зломленный дух и не склоненный стан, не достать им до гордого сердца, придя солнца, обман, опаде, як туман, а ли правда, яна застанется. Я не гнуся у полоне, не знаю, что страх, не полохайте словом, ни чином, не уздрыгне яно у найвайстрейших руках. Белорусское сердце жанчыны. Мы выдавали у 17-м годзе, гэта як звали так юбилей, двухтомніку Владзіміра Дубоўкі, лёс яго ўсім вядомы, а также выбраная Алеся Дудра, якой рыхтавала Анна Чеверынец, якая тут, я бачила, присутнічае, будзе, можліва, тоже выступаць. Дзякую, сябры, дзякую, што мы памятаем. Памяць выкрасліць нельга. У мяне наогул самой дзед быў рэпрэсаваны ў 1937 годзе і расстраляны пад Воршай. Дзякую. У мяне ператрус. Нейкае вар'яцтва. Які я вораг? Які шпіён? Таварышы, запомніце, хто б што ні казаў, ні пісаў, я ні ў чым не вінаваты. Я ні ў чым не вінаваты, я... Хутка да ўсіх дабяруцца. Дубоўка яшчэ ў 30-м казаў: сядзем усе, нішто не дапаможа. Машына, фары, стук-стук у дзверы. Шэры воўк прыйшоў кіпцюрамі сэрца рваць, на шматочкі раздзіраць. Таварыш Зарэцкі, я вельмі занепакоены. Што там у вас адбываецца? Вы сумленны, хорошы чалавек, цудоўны пісьменнік. Гэта нейкая памылка. Проста дурная памылка.
Недагляд. А мы тут на Беларусі ўсе памылка. Усе па недагляду. Тодар, закусваць трэба. А вы, Константин Михайлович, супакойцеся, кладзіцеся спаць. Там разбяруцца. Да абы каго не прыходзяць і не памыляюцца. Паверьце. Гэта піша жонка Міхася. Мішу забралі, павезлі. За тое, што заявіў пратэст, далі ботам у жывот. Што гэта робіцца? Дайце рады. Там разбяруцца. І што гэта такое? Ноутбук забылі пры ператрусе з сабой забраць? Якое нядбайства. Атрымаюць ад начальства па карку. Хлопцы, у вас камень, а не сэрца. Там бяда, а вы... Спіце, дядька Колас. Вам хвалявацца не трэба. Там разбяруцца. Абавязкова разбяруцца. Культура аб'ядноўвае. А што аб'ядноўвае хату? Апроч страхаў перад уласнай смерцю. А вось астатнія, у першую чаргу ахвяры, яны ўсе браты і перад вечнасцю, і перад Богом, і перад культурай. Я хочу прачытаць верш геніальнага закатаванага расійскага паэта Восіпа Мандельштама у перакладзе народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна. Яшчэ ты не памёр, яшчэ ты не адзін, пакуль з жабрачкаю надзеяй ты цешышся і веліччу раўнін, і мглой, і золлю, і завеяй. У шумнай беднасці, у жабрацкай цішыні жыві спакойна, як дарацца. Благаславённыя ўсе ночы, дні і з голасам салодкім праца. Няшчасны той, каго як цень яго ж пужае брэх і вецер носіць. І бедны той, хто ледзь жывы, а ўсё ж у ценя міластыню просіць. А вось тыя, у каго ёсць вера, у каго ёсць мова, у каго ёсць сэрца, і хто адчувае сябе часткай свайго народа, гэта багатыя людзі. Дзякуй вам, што вы ёсць людзі. Літаратуразнаўца Александр Фадута выступіў з вершам Восіпа Мандельштама. Зараз у нас Зімцер Дашкевич зараз адвесіць Дзякуй наступную. вялікі спадару Александру. Многія удзельнікі сённяшняй імпрэзы, нягледзячы на здароўе, хворую спіну, пасля уколаў прыязджаюць, і гэта ўзрушвае. І цяпер хочу даць слова Алексею Шейну, пісьменніку. Добрый вечер всем. Я думаю, что не только у меня есть, ведаю, что не только у меня, может быть, у большасці з тых, хто ёсць тут сёння, ёсць былі блізкія, якія былі рэпрэсаваны. Я хацеў бы узгадаць свайго прадзеда Янку Вараксу. Другі раз яго арыштавалі якраз у кастрычніку 1937 года і расстралялі наперададні Раства 24 снежня 1937 года. Хочу згадаць свою бабулю, якая была выслана са сваёй маці ў Сібір у 3-гадовым узросце. І ведаеце, не гледзячы на гэта, узгадываеш словы прарока Яреміі, які ён напісаў у сваім плачы Яреміі, адной з кніг Бібліі. По милости Господа мы не зніклі, все роўна не гледзячы на то, што рабіла зло, то, што рабіў д'ябал на гэтай зямлі. Мы ёсць, мы тут. І у Беларусі, я верую, ёсць добрае будучыня. Я хацеў бы прачытаць верш Алеся Дудара, ці Дудара. Ганна, скажи, як Дудара ці Дудара? Дудара, Алеся Дудара. Ганна Северинец
спецыяліст. Алесь Дудар, ён у 26-м годзе напісаў, 25-м годзе напісаў верш, які называецца «Скарына». Тады святкавалася якраз Беларусі 400-годдзе беларускага друку. Мы святкавалі 500-годдзе беларускага кнігадрукавання беларускай Бібліі год назад. І ніякае, бачыце, зло не можа спыніць правільныя святы і зрабіць так, каб мы забыліся пра сябе, пра сваю радзіму, пра Бога таксама. Алесь Дудар, верш «Скарына». Не люблю, калі з роднай краіны птушкі рвуцца ў далёкі вырай. Я ўспомніў Францішка Скарыну, што ў Полацку княжаскім вырас. Ужо няма такіх настрояў, як былі калісь даўно, бо сягоння над Дзвіною перакінуўся новы мост. Што Дзвіна? Для яе ўсё роўна, хто пяе над яе берагамі, не яна мужычую мову аправіла ў гнуткі пергамент. О, Францішак, Францішак Скарына, што над гранкай друкарскую гнуўся, ведай, праца твая пакарыла новы свет для сівой Беларусі. Бо сягоння спяваюць баяны, бо ўжо разгарнуліся крыллі, перамогі вяселлем п'яныя, мы ўспомнім Францішка Скарыну, што радзіўся калісь над Дзвіною, вандраваў над яе берагамі, што аправіў мужычую мову у неміручы гнуткі пергамент. Алесь Дудар, 25-й год. Дзякуй. А мы з Кузьмой Чорным толькі што так добра пасядзелі ў адной прывакзальнай піўнушцы. А вось думалі, як гэта файна ўзяць і пасяліцца ў бутэльцы якога-небудзь французскага віна. Прыйдзе чароўная незнаёмка, вып'е віно, і ты трапіш у яе. І гэта і ёсць паэзія — быць унутры цуда і дасканаласці. І пяюць арганы, і канарэйкі пяюць. Тодар, заканчвай з алкаголем. Ты мяне палохаеш. Ты ж добры паэт. Паедзь на завод, напішы добры верш пра якога-небудзь ударніка. Сарваў з языка, Платоша. Вось проста зараз ударнікі тук-тук да суседа. Забіраць будуць на шкляначку гарбаты. А канарэйка моя плача, не любіць стуку. Слухай, ты, контра п'яная, даста ўжо. Ідзі праспіся. Заўтра цябе накіруем на 15 сутак у калгас. І каб нармальны нарыс адтуль прывёз, алкаголік няшчасны. А ударнікі не да суседа. Памыліліся. Мне зараз стукаюць. Я гэта не я. Я стол, шафа, крэсла. Я ў бутэльку схаваюся. Я не Тодар. Вы памыліліся. Хлопцы, паедьце вы да Тодара. Што там з ім? Мо ўжо белая гарачка. Ратуйце хлопца. Дядька Колас, ідзіце спаць. Заўтра ў саюзе пісьменнікаў вам чытаць даклад. Дык мусіце быць выспатым. Здаецца мне, што Тодар цяпер не на 15 сутак, а на болей з'едзе са слаўнага горада Менска. Не мог сказаць, але ён гаварыў публічна на сустрэчах. І яшчэ ён выступаў супраць калгасаў. Ён гаварыў, што калгасы — гэта канцлагер дзяржавы. Третье, что инкриминовалось ему, тое, что он сказал, что увядзенне нового правопісу беларускай мовы наркамаўкі знішчыць нашу мову, тому что будзе цяжка і ў напісанні, і ў выкарыстанні. Вось за гэта за ўсё ён атрымаў 10 гадоў лагера і 5 гадоў паражэння ў правах. Потым, у 41-м годзе, калі пачалася вайна, ён з хлопцамі ў аншлагу узначаліў паўстанне. Хлопцы пісалі просьбы пайсці на фронт на імя Варашылава, але іх не пусцілі. І тады у аншлагу было паднята паўстанне. Частка была перабіта хлопцаў, а частку судзілі другі раз.
Дядьку судили другі раз. І він знов отримав лагерная тройка судил, и он отрымал 10 годов, а это ясно, что это такое, коли судит лагерная тройка. И он загинув, и неведомо место, неведомо где его, але загинув он каля станции Сухобезводная, былой Горьковской области, сегодня это Нижний Новгород, каля Нижнего Новгорода. Я не буду його читати шмат творів, але прочитаю одну строфу, яка говорить про те, як молоді поети того часу відчували, що їх чекає. Вот що він писав. «Слухай, мой друг незнайомий, ночь, тишиня, спокой, чуєш тривожні боми, їдуть за мною і тобою». А тепер про те, як було уведено слово «чоловікоповал». Я не ганаруся тим, що таке слово я придумав, але у моїм триптиху «Лесоповал», який присвячений пам'яті дядьки, є таке слово «чоловікоповал». Мера. Падали сосны, стогном будили тайгу, з гулом фронтов громоносных перегукався той гул. З камер у хвойные нетры рабства принувся груз. Мера пайка кубометри, мера життя хлебокус. Гниллю смердючую кормять, самое страшное збой. Сёння не вытягнув нормы, завтра не зробиш тим больш. Кривду і горор знямоги, мусиш терпеть, як солдат. Шпал для ракадной дороги просить яще Сталинград. Теплое древо приклада воину греє щаку. Ворог народа не падай на гробовым сіверку. Тут со стяжини не збочиш. Кветки, як зренки тугі, ніби витаюють в очі шерех суметов тайги. Може, удол поховали, може, сняжком замело, на чоловіка повалі, норми тоді не було. Я успомнив і Павла Івановича по той ще причині, що Павел Іванович вот эту опошнюю строфу про чоловіка повал взяв епіграфом до своей одной из книг. Это самая высокая оценка моей творчести. И у конца хочу сказать, что тут лежат не только великие покутники, тут лежат великие герои. Поклонимся им низко. Дякую великим, господар Сергей. Теперь слово мае пастор Валер Шейбак. Калі рыхтаваўся да гэтай ночы, я прачытаў верш Тодора Кляшторнага, які быў расстраляны 30 кастрычніка 1937 года. І ведаеце, гэты верш, ён датыкнуўся да майго сэрца чым? Тым, што ён пра нас, ён пра каштоўнасць. Паслухаем, што скажа паэт сваім вершам. Мы спаткаліся з ім. 7 гадоў праімчала бы дым, нібы сон. 7 гадоў. А так свежы былі ўспаміны, нібы толькі учора. За чорным укомскім сталом мы нервова паціснулі рукі. З задуменнай усмешкай вачэй на пражытае глянулі. І пайшлі да далёкіх другіх берагоў. Час ішоў, пад бялявымі чарамі месяцу многа канула слёз і вады у бяздонную сінь акіяну. Людзі плакалі, людзі імкнуліся, будавалі, змагаліся, марылі, кожны грэўся да дальняга вогнішча, недасягнутых сёння надзей. Разышліся,
той день Беларусь лушниками кадила нямая туга. 7 гадоў проимчала бы дым, нібы сон. 7 гадоў. Мы спаткаліся зноўку. Толькі што гэта? Сёння не тыя дарогі, і мы. Сёння думаю я аб інакшым. Сёння думаеш ты аб другім. Гэй, чулі пра кляшторнага? Забралі канарэечніка. Сапраўды, кніжнай шафай хацеў прыкінуцца і ўсё рыпеў: «Гэта не я не Тодар, я не Тодар!» Вось зараз пройдзе поўны курс пазбаўлення ад алкагольнай залежнасці. Толькі шкадую, пазаўчора 5 яму пазычыў. Дык цяпер гад не аддасць. Табе 5 шкада? Злы ты чалавек. Я нармальны, савецкі чалавек. Няма чаго дулей паказваць, і будзе ўсё нармальна. І ты тут не залупайся. Хлопцы бяруць толькі тых, хто займае хісткую пазіцыю. Хоча з печы ўпасці і сраку не пабіць. У нас час трэба цвёрда стаяць на нагах, любіць партыю і складаць вершы, якія адпавядаюць нашаму цудоўнаму і праўдзіваму пафасу сацыялістычнага будаўніцтва. Брава! Малайчына! Эй, Куляшоў, ты чаго аб'еўся? Нашага сябра забралі, а ты... Ты тут на нагах цвёрда стаіш? Зараз прыду ў морду твою так дам, што пабачым, як ты будзеш стаяць. Гаўнюк ты. Што? Ты гаўнюк. Тваіх братоў забіраюць. Хапуны тут штоноч робяць, а ты радуешся? Табе добра? Глядзі, каб за табой не прыйшлі, недамерак. Хутчэй за табой прыйдуць. Ты нацдэм недабіты, шпіён. Аркадь, спакойна, не звязвайся. Той, хто трэба, разбярэцца. Ды хопіць вам сабачыцца. Мо хто назаўтра мне 5 пазычыць? Табе на тым свеце. Валера, не загаворвайся. А гэта што? Што за дзівацтвы? Машына проста ў вокны мне слепіць, і нехта ідзе да вакна ў форме. Хлопцы, гэта нехта мяне разыгрывае? Яшчэ адзін. Гэта надзея ніколі не згіне ў Беларусі. Дякую вялікі. Цяпер Наста Шпакоўская з гуртам «Нака Піана» выканае некалькі спеваў. Раз. Добрий вечір усім. Дякую Богу, дякую всім вам за те, що ми знаходимо в собі сили, каб збиратися, каб пам'ятати і ведати про те, що покуль ми приходимо сюди, ми пам'ятаємо, а покуль ми пам'ятаємо, нас не победили. Некалькі песен сёння спаем, каб падтрымаць друг друга адзін аднаго і каб ушанаваць все тое, што мусім помніць і берагчы ў сваім сэрцы. Цемра над маёй зямлёй не зыходзіць, не зыходзіць.
мать свайго дзіцяці. Не знаходзіць, не знаходзіць, усё чакае, усё чакае, усё чакае, усё чакае. Цемра над маёй зямлёй, усё зручнее ды зручней. Маці сваёй адзінотай, усё п'янее ды п'яней. Усё чакае, усё чакае, усё чакае, усё чакае. Ты не верыш, я не веру у бессмяротнай шэрай зграі. Няма гэтай маці болі, а дзіцятка ўсё блукае. А ты чакай, усё чакай, а ты чакай, усё чакай. Вочы звыкліся да цемры, з тварам брудным весяліўся. Ды навошта ўсім нам вочы, калі праўды мы баімся? Ты чакай, усё чакаем, а ты чакай, усё чакай. Яны ўжо каля купе. Акружылі. Вунь на пероне стаяць. Жывым не дамся. Хоць аднаго ці другога галя палажу. Ай, халера, пісталет. Мой пісталет. Забыў. Забыў у мястэчку, калі выбіраўся. Дурань я. Дурань. Цікава, ці будзе тут такі дурань, што пачне абараняць Маракова? Ён сам сябе выдаў. Ён хацеў страляць у нашых пільных супрацоўнікаў НКВД. Лепшы доказ сваёй віны. Я яшчэ дзівіўся, што ён так доўга на волі гуляе. Развяло сяшых. Эх, у юнаша. І паглядзіце, ніхто больш нічога не каментуе. Баяцца. І правільна робяць. Все зменится повольно и напэўна будзе светла и магчыма, што прышпільна нам заўсёды будзе сниться, як у пагоні за свабодай мы згубілі сваё сэрца у атруце са салотай замест яка і пагоні высоко.
Напрыканцы мы хотели бы спеть песню, якая была написана на верш Валерія Маракова, аднаго з тых паэтаў, які быў расстраляны ў той час ва ўзросце 27 год. На ваших могилах мы справим веселье и души зальем стародавним вином. Успомним, як дни наши у нетры летели, как больше не вернуться николи и снова. Мы у майские ночи поплачем над вами, расскажем вам ваши почуття і сни, як серце квітняє зарою огнями, грають жадання на струнах весни. Довгие ночи зимовых игрышев, под дальние скрипки ночных полосов, расскажем, як ветер безлитостно свише, зарушивши у поля измертвелый свой боль. Там хвойка упала с надломанным криком, там свежей кровью пролилась зара, а на заход усинял хтось морозные пики и клича у бойку забораний край. Мы учимся жить, мы створяем законы, мы марим об дальней незнанной красе. У бойку идем, помираем с проклёном, и смерть нам венки на могилы несе. А может быть так же, про слоту недолю мы пойдем, помрем и не вернемся знову. Хтось буде на наших могилах весною спевать с захопленнем про счастье и волю. Дякую. За што? Я ж ваш, свой. Я ж ніколі нічога. Гэта галавачых абараняў, а я маўчаў. Ай, рукі не круціце. Міхась, Міхась. А помніце яго верш «Суровы прыгавор падпісваю першым». Вось сабе і падпісаў. Жыць становіцца вальней. Яшчэ аднаго алкаголіка забралі. Всё роўна нічога вартага больш не пісаў. І прыйдзе новых пакаленняў на наша месца грамада. Судзіце суд. Ці мы сумленна жыццё прайшлі? Ці чарада зняваг мінулых нас не з'ела, пакінуўшы свой дым і чад, і мы па-даўняму нясмела жылі не ў лад і не ў папад? Ці аб свой гонар дбай надбалі і дабравольна, без прынук, самі сабой не гандлявалі, не неслі ў петлі думы рук? Іван Дамінікавіч, а гэта вы да чаго? Гэта дзядзька Купала не разабраўся. Ён мо мала іх павесіць запосціць хацеў. Дазвольце, дзядзька Купала, падзяліцца вашым допісам. Вельмі сумна, вельмі. І гэтай зімой
якая перад намі, якая ідзе. Мяркуючы па ўсім, нам зноў трэба будзе пастаяць за памяць. У некалькіх дзесятках метраў адсюль пабудаваны рэстаран з інтымнымі пакоямі, з батутам, з танцполам і таксама з бутэлькамі гарэлкі ў форме пісталетаў і куляў. Мне думаецца, што гэта зроблена адмыслова, рэстарацыя прагарае, ніякага бізнесу няма. Беларускі народ зрабіў свой народны байкот, у гэтую рэстарацыю ён не ідзе, ад 5 до 7 чалавек штодня, 15-20 па выходных. Але рэстарацыя стаіць. Яна стаіць як выклік нам, беларусам. Калі мы здольныя пастаяць за памяць, калі мы здольныя даваць кожнаму, хто прыязджае туды, буклет з інфармацыяй, калі мы здольныя сароміць тых, хто прыязджае есці, танчыць, запускаць феерверкі на касцях, это значыць, што Беларусь жыве. Таму, дарагія сябры, у мяне вялізная просьба да вас не проста раз на год на дзяды альбо ноч расстраляных паэтаў, а штодня, пакуль тут ёсць боль, пакуль ёсць гул галасоў той крыві, якая кліча да Господа, пакуль у курапатах з'яўляюцца новыя крыжы, прыходзіць таксама і да брамы этой рэстарацыі, казаць людзям, якія прыязджаюць, пра тое, што тут лагер смерці, пра тое, што тут пахаваныя нашыя, а можа быць і іх продкі. Казаць, нагадваць і стаяць за нашу з вами памяць. Кожны дзень з 12 гадзіны і да цямна стаіць варта. Мы просім усіх далучыцца да гэтай курапацкай варты, каб і нашыя сябры, і нашыя ворагі, і ахвяры, і каты, і Господь Бог усе ведалі, што Беларусь жыве. Жыве Беларусь! Дякую вялікі Павлу за ягоную трываласць. Цяпер, калі ласка, Андрэй Хаданович. Добрый вечер, добрые люди. Дякую, что вы тут. Дякую, что вам не все одно. Я прочитаю. Так прыгожа не скажу, як професійныя аратары. Я прочитаю два маленькие кавалачки з паэтаў, звязаных з гэтым месцам з 29 кастрычніка 37-го. Сторонка разгарнулася на кавалку з паэмы паэта, які перажыў 37-й і перажыў вайну, але пакінуў двух сваіх найлепшых сяброў. Аднаго звалі Юлі Таубін, другога звалі Змітрок Остапенко, а паэт потым зрабіўся народным паэтам Беларусі і завуць яго Аркадь Куляшоў. Праз доўгія гады ён адгукнуўся паэмаю «Монолог». Я некалькі строф адтуль прачытаю. Калі ідзе, я ўдакладняць не стану таго, што больш не выклікае прэк. Бесчеловечность выпалила рану на часе тым, што адышоў навек. А забыццё, каб сцерці з нешматслоўнай зямлі бесчеловечную віну, схавала месца смерці безназоўнай пад дываном сатканым з дзірвану. Маўчыць небыт каменных пліт паважных, дзе з надпісаў дажджы змываюць пыл. Там я блукаў, але імёнаў вашых
не адшукаў на вокладках магіл, няма куды сваю жалобу скласці ні жонкам, ні знаёмым, ні бацькам. Сябры мае, хіба аб гэтым шчасце у маладосці марылася нам, вяло нас музы строгай блаславення на шлях цяжкі. Ды што казаць аб тым? Я, ваша памяць, вы маё сумленне, я дрэўка, вы трывалы сцяг. На ім быў кожны з вас адважных стартаў варты. Шкада, што фініш быў не вартым вас. По-рознаму адлегласць паміж стартам і фінішам нам адмірае час. Адным, хто доўга жыў, зрабіўшы мала, кароткім падарожжам за труной. Другім, хто шмат зрабіў, пражыўшы мала, адлегласцю ў бяссмерце даўжынёй. Нядоўгім быў ваш век, як век падзёнак. Мае сябры, суровый сівер змеў са старту вас. Вы кнігі без сторонак, лісты без дрэў, дарогі без слядоў. Нялёгка мне працягам быць тых самых няходжаных шляхоў, быць вартым тых спраў абарваных, кніг недапісаных, якім не ўзняцца з фінішаў сваіх. Для тых, хто вас не бачыў, вы партрэты, адстартаваўшы год. А для мяне вы назаўжды майго юнацтва леты, што не падставяць скроня ў сівізне. Для іншых вы ахвяры радавыя, крутых гадоў, бязлітасных судоў. А для мяне вы маршалы, якія камандавалі б арміямі слоў. Мне на жыццёвых шалях перавагі лёс не адважыў. Толькі ў тым яна, што доўгі шлях маёй няўдольнай смагі не абарвала ранняя труна, што я далей друкую крок, нібыта пабітым шкле, па муках, па вайне, а ўсё, што мною знойдзена, набыта, належыць дружбе нашай, а не мне. Аркадь Куліш. Мяне вязуць. Так спяшаліся, што нават не заўважылі ў мяне тэлефон. Хлопцы, тыя, што засталіся пакуль яшчэ на волі, за мной няма ніякай віны. Таксама, як і за кожным з вас. Бывайце. Не магу паверыць. Нікога. Нікога не засталося. І засумуецца патомак, калі дазнаецца ад нас, што нейкі з нас хоць быў не зломак, а плечы гнуў у круг не раз. Не ішоў з адкрытымі вачыма у свет і сцежкі не прастаў, а ўсёй магчымасці магчымай таптаў сляды, сябе таптаў. У зале змрочнасць і люстранасць. Сядзі, мой дружа, за сталом, пакуль зара на горад гляне. Сядзі, мой дружа, што з таго, што раз раждаюцца на свеце? Блукаць не бойся без дарог, а бойся, брат, жывое смерці. Калі завяне цвет ідэй, і дружба сэрца не сагрэе, пад песні лютыя завей ты ўспомніш некалі Андрэя. Напорны час, імклівы час, шляхі адчынены да свету, адны збіваюцца між нас, другие доганяют мэту. На пераломе наших дзён ужыўся неяк студзень з маем. Праз трупы ворагаў ідём, і з трупаў вопратку здымаем. Мы кроем вопратку чужых по густу, нораву другому. І трапна, брат, не заўсігды чысцей выходзіць по-дурному. Я знаю некалькі мужчын, калісьці разам дол аралі. Сягоння, брат, без дай прычын сябе згубілі ў рэстаране на пераломе нашых дзён. Ужыўся неяк студзень з маем. Праз трупы ворагаў ідём і з трупу вопратку здымаем. Нават у 60-е, калі рэабілітавалі Кляшторнага, гэтыя радкі, гэтыя словы вырызалі, выкідвалі, баяліся, не друкавалі у ягонай паэме, калі сядае муць. Шчыры дзякуй. Это был Андрей Ходанович, поэт, перекладчик. Свобода працягвае трансляцыю акцыі Ноч расстрелянных поэтаў «Скоропад».
Я вось калі рыхтаваўся да гэтай вечарыны памяці, перачытваў біяграфіі, творы расстраляных, рэпрэсаваных у зборы твораў «Расстраляная літаратура». І паралельна там у стужцы гартаў навіны пра святкаванне 100 год ВЛКСМ, то, ведаеце, просто, ну, вот, фізічна больно было. Фізічна больно было чытаць пра тое, што рабілася з людзьмі, пра тое, як іх катавалі, як з імі здзекваліся. І расстраляныя ў ноч 29 кастрычніка 1937 года у большасці сваёй іх арыштавалі за год, перад гэтым у 36-м і год катавалі. Год катавалі ў турмах у амерыканцы, каб потым расстраляць. І гэта такі сюр невытлумачальны. Калі ты чытаеш гэтым, прасякаешся, і побач нехта узгадвае 29 кастрычніка не як дзень памяці, а як дзень стагоддзя ВЛКСМ. І цяпер я хочу запрасіць выступіць чалавека, які рыхтаваў да друку гэты збор твораў, гэтых аўтараў, гэтыя радкі, якія ацалелі ад карнікаў. Калі ласка, пісьменнік і літаратуразнаўца Міхась Скоблаў. Мы приехали сюда з такой самой вечарыны памяти белорусских письменников, загубленных 29 кастрычніка 37 года, якая адбывалася у музеі гісторыі беларускай літаратуры. І там на гэтай вечарыне я прачытаў колькі вершаў Уладзіміра Жылкі, ось з гэтай паэтычнай анталогіі, пра якую тут ужо гаварыў Зміцер Дашкевіч, якая так і называецца «Расстраляная літаратура». І пасля вечарыны да мяне падышоў наш знакаміты паэт Алесь Разанаў і кажа: покажи ты мне гэтую кніжку, я яе не бачыў. Кніга гэтая выйшла 10 гадоў назад, але вядома, якія цяпер наклады, хаця як для гэтай анталогіі наклад яе 700 асобнікаў, гэта не так і мала. Але я подумаў, можа быць, і вы гэтую анталогію не бачылі, і, можа быць, нехта пра яе не чуў. Так я хачу некалькі слоў пра яе сказаць. У гэтую анталогію вельмі няпоўную, яна магла б пяцітомнай ці больш томнай быць, але памеры кніжкі, вядома ж, не гумовыя. І таму у яе ўвайшлі толькі 66 паэтаў, пісьменнікаў і празаікаў, якія былі загубленыя камуністычнай уладай не толькі ў 37-м годзе, а пачынаючы з 20-го года і заканчваючы ажно годам 1953. Першы з расстраляных у гэтай кніжцы па храналогіі Фабіян Шантер быў расстраляны бальшавікамі яшчэ ў 20-м годзе. Апошні па храналогіі Янка Філістовіч, выдатны публіцыст, быў расстраляны ў 1953 годзе. Так што вот гэтая ноч, чорная, страшная ноч, яна не закончылася ў 37-м годзе, яна працягвалася цэлымі дзесяцігоддзямі. Кажуць, што немагчыма паэзію ці літаратуру ці музыку алгебрай праверыць, але я хацеў бы, каб все-таки прагучалі лічбы, якія яны былі маладыя. От найстарэйшаму з пісьменнікаў, які
прадстаўлены ў гэтай анталогіі Максіму Гарэцкаму, было ўсяго 45 гадоў. Вот что такое 45 гадоў для пісьменніка? Гэта толькі пачатак шляху, можна сказаць. Такім чынам, Гарэцкі 45, Міхась Шчарот 40, Адам Бабарэка 39, Фабіян Шантер 36, Міхась Зарэцкі, Владимир Хадыка, Паўлюк Шукайла і Сергей Дорожны по 35 гадоў. Тодор Кляшторны 34, Алесь Дудар 32, Лукаш Калюга і Валерий Маракоў 28, Алесь Салагуб 27 гадоў. Ну і можна было б далей пералічваць. 66 творцаў тут прадстаўлена. Я недоўга думаў, якія вершы пачытаць. Я прачытаю тут два вершы з тых паэтаў, чые кнігі я рыхтаваў да друку, займаўся даследаваннем іх жыцця і творчасці. Яны не расстраляныя, не ляжаць у гэтых курапатах, не ляжаць у парку чалюскінцаў, не ляжаць у хайсах на Віцебшчыне. Але у часу энцыклапедыі можна прачытаць «Памёрлі сваёй смерцю». Владимир Хадыка, Ларыса Геніуш. Але Владимир Хадыка ў 30-м годзе быў арыштаваны тут у Менску. Ягоныя сябры паехалі ў Курапаты, а яго, хворага на сухоты, выслалі на поўнач. Ну, это фактычна тое самае, каб яго паставілі над гэтай расстрэльнай ямай і забілі. Таму што з сухотамі у той тундры як было выжыць, і ён там праз 3 няпоўныя гады і памёр, і там ён і пахаваны. І хачу прачытаць верш Владимира Жылкі, верш «Молитва». Мне здаецца, тут ён якраз да месца. Я грамнічная свечка пред Богом, тихой-тихой сгораю молитвой за блакитную к небу дорогу, за узрунелые зелено рытвы, всемогутны, вось сердца поэты, за народ твой крывицкий ахвяра, дым кадильный, жар вершаў, пред светом узношу до тебе понад хмары. Мы обвеяны злой суховеей, и болот душит дикая плесня, и дарма зацветали надеей, и дарма снили сны на продвечне, бездорожье сблудили далеко, потемнел темный шлях наш терновый, не отмол нам послать и пророка с твердой верой и словом огневым. Тишу досвитков тьмяных, обуджаю жальбою великой, расшаши ты севизну туману, прозияй животворным обликом. До тебе уздыхают со мною копытом сдратованные нивы, на облогах бодыльник с лозою и чарот понад ставом шумливый, уздыхая коровка худоба и овечка на голым попары, а коняка схиляя с жалобой голову под незмерным тяжаром. Узглянися, злітуйся над ніцем, моё гора усюды, мои слезы у дождях на вольнице, мои енки у стогне народу, и туга моя с ветром на поле, моя смага гаючай крыніцы, няхай будзе и правда, и воля, твоя воля народной зямліцы. Владимир Жылка, 1925 год, за 5 гадоў до арышту. И другі верш Ларысы Геніуш, якая прайшла праз лагеры, праз гулаг. У 49-м годзе была прыгавораная до 25 гадоў гулагу. И то толькі таму, што якраз у гэтым годзе была прынята пастанова з мараторыем на расстрэл. Калі б гэтай пастановы не было б, Ларыса Геніуш, я думаю, таксама была б расстраляная.
Мне слава краю, вздым могутный, над не шумели мне стяги, за место их звенели путы и темные ночью ланцуги, за место водгулля погони, еще и сегодня я крумкач, у наболелым сердце звоня жанчыны белорусской плач, дзявочы твар бляды от жалю, дзяцей сполоханых погляд и кроў братоў, что бунтовали. Я только гэткі знаю стяг, калі крывіцкая зямліца мне груди вольные спаўе, и вольный ветер расшумится, на развітанне запяе, няхай разгорне свое крылле, як сторож вечного жыцця, хай зашуміць, хоть на могиле, мне бел червона-белый стяг. Лариса Генюш, 1942 год. То бок беларускія паэты, пісьменнікі, яны змагаліся за незалежную Беларусь под любыми оккупантами, ці то под коммуно-большевицкими, ці то под немецкими. И я еще хотел бы звернуть просто вашу увагу на тую падзею, про якую шмат зараз гаворыцца і пішацца, а менавіта на той помнік, які улада вельмі імкліва усталёўвае на Курапацкай Галгофе. Гэта вельмі нейкі такі безназоўны помнік, а як на мою думку він такі даволі каварны гэты помнік, бо яго можна трактаваць як сабе хочаце. На гэтым помніку фактычна няма ніякіх конкретных візуальных пацверджанняў, што хто калі тут забіваў. Як сказаў адзін з аўтараў гэтага помніка, Сергей Аганов, на гэтым помніку будзе там 4 ці 5 словаў, а менавіта деду, сыну, унуку, бабулі, бо, маўляў, усе, хто тут расстраляны, яны былі чыімісьці сваякамі. Но мне здаецца, што расстраляныя тут яны не хочуць быць нейкай безназоўнай раднёй. Неназваных, неназванай падзеі, неназваных людзей для гісторыі няма. Гэты помнік можна трактаваць як заўгодна. І калі прыгадаць выказванні начальніка дзяржавы аб тым, што з курапатамі яшчэ надо разбірацца, маўляў, там стралялі не толькі НКВДисты, а стралялі таксама і немцы савецкіх грамадзян. Так што, калі гэты помнік будзе адкрывацца, таварыш, ці як яго там называць, Шуневіч, які надта любіць форму НКВД, ён можа проста разам з галоўным нашым прафсаюзнікам, якому чамусьці аддадзена права і курацыя над гэтым праектам, яны прышлюбуюць да гэтага помніка некую такую шыльдачку, і паводле якой курапаты перастануць быць нацыянальнай Галгофай у іхнім уяўленні, канешне, а стануць адной са шматлікіх брацкіх магілаў ахвяраў нямецка-фашысцкіх захопнікаў, якіх так много на Беларусі. Мне здаецца, што гэтаму трэба неяк супрацьстаяць. Так, помнік робіцца, адліваецца, і хутчэй за ўсё яго, не гледзячы на ўвесь супраціў, яго тут пад аховай танкаў паставяць гэты помнік. Але можна ж неяк яго яшчэ відазмяніць, і на гэтым абавязкова трэба настояць, таму што вось гэтыя крыжы, якія нас акаляюць са знічамі на сваіх крылах, гэта як бы сувязь з тымі, хто тут ляжыць. І мне здаецца, што і Алесь Дудар, і Валерий Маракоў, і Тодар Кляшторны, і ўсе тыя сотні і тысячы, якія тут ляжаць, яны глядзяць на нас
у перыскопы гэтых крыжоў. І яны нас чуюць, і яны нас бачаць. І нам пра гэта таксама трэба памятаць. Дзякуй. Михай Скобла скончыў свой выступ. Зараз Зміцер Дашкевіч абвесціць наступнага. Я прошу прабачэння, сённяшняя вечарына так трошки зацягнуты рэгламент, напэўна, тут, можа быць, і не все здолеюць выступіць, хто меўся. Хаця, ў прынцыпе, нас у часе мы не абмежаваны, мы можам тут і даўжэй стаяць, але тады ўжо выступяць той, хто больш трывалы з нас усіх. Я хочу попросить, хто прамок, все ж таки ідзе дождь, уже 3-ю гадзіну, у нас вось можна зайсці, Бог нам падарыў сёння такое памяшканне. Вот тут люди так само стоять. Можно пройти сюда, попить гарбату. И теперь я хочу запросить выступить Усеволода Сцебураку. Он попросился вельми, бо стаміўся. День ставил помник Валеру Маракову. Вечер добрый, сябры. Мяне тут пан Зміцер адракамендаваў як такога зацятага барацьбіта. Насамрэч не, просто сёння дзень такі, што акрамя вось падзей, якія адбываюцца тут, у розных кутках гораду, дзякуй Богу, адбываюцца рэчы, якія сёння можна просто не саромеючыся называць днём агульнанацыянальнай памяці. Пару-тройку год таму вось гэтая тэма расстраляных паэтаў толькі-толькі пачынала неяк з'яўляцца ў грамадстве. Зараз просто сёння ў Мінску увечары некалькі музеяў дзяржаўных ладзяць мерапрыемствы тэматычныя. Адбываўся ланцуг памяці каля будынка КДБ. Трывае змаганне ў Курапатах, і сёння гэтая вечарына тут. Гэта насамрэч вельмі добра, таму што ўжо не адзінкі, а сотні тысяч людзей узгадваюць гэты дзень, якраз на дзядоўскім тыдні. Але ведаеце, я пра іншае. Я ехаў сюды і думаю, вот буду па шашы, не припаркуюся, просто не знайду месца, буду 3 кілометры ісці і буду стаяць самаходы. Я не крепко наивный человек, але думал, что ну а раптам люди будут. И я перед тем, як сюда стартовать, гортал Facebook и побачил у стрічцы, вот у стужцы, вельми простый допис. Я не памятаю чий, пробачаюсь одразу перед автором, я его скраў вам охучу. Он написал: пойду в Курапаты, каб памятаць, калі б я жил 37-м, мяне б расстралялі. Гэта, можа, не претендуе на мем, але, ведаеце, мне падалося, что и вы, я думаю, ведаете, что история повторяется. Нас тут вельми мало, насамрэч. Люди, якія застаюцца за кольцом утульным, там, где тёпла, каля телека, якія, может быть, нават нас глядзяць, яны думаюць, як у 37-м, что іх мяне, але калі тады пачыналі грукаць у дзверы, все выдатна разумеюць, что ніхто не разбіраўся, хто стаяў па гэты бок кольца тут, і хто чакаў дома, што ўсё абыдзецца. На жаль, гісторыя беларусаў вучыць хренова, і справа паўтараецца. Калі заплечных спраў майстры дойдуць у чарговы раз до новага пакалення, все будзе так, як было. Наконт таго, ці будзе гэта тут аднаму Богу вядома, але ведаеце, тут усе так класна ўзгадваюць, вось 30-е даўно, 40-е ў прынцыпе даўно, таксама, нават 50-е дасівая даўніна. Мне 37 гадоў, мой бацька мае пасведчанне адмысаванага. Ён нарадзіўся на мяжы Узбекістана, Казахстана і вярнуўся толькі падлеткам у Беларусь у 70-х годах маладэчных. Моему бацьку 60 с маленьким хвостиком, и у яго выдадзеная в 90-х вось гэтае рэабілітацыйнае пасведчанне. Я ў сваёй сям'і першы чалавек, якога гэта не тычылася наўпрост. Бацька быў у сям'і рэпрэсаваны, дзед адпаведна з бабуляй, а прадзед проста расстраляны ў лейскай турме. Вось я ў 4-м пакаленні чакаю, дзіўлюся, што пакуль абыходзіцца без гэтай справы. Ну а калі вось з гэтага боку кольца нас будзе столькі, колькі сёння, рано ці позна все паўторыцца. Нізкі паклон усім, хто сёння ёсць тут, пра тое, што казаў Зміцер, можа быць, хтосьці не дачытаў, але хочу падзяліцца прыемнай навіной, такія бываюць нават 29 числа. Мы на заходніх могілках, дзякуючы вялікай колькасці неабыякавых людзей, грамады, якая збірала грошы, дзякуючы падтрымкі грамадскіх установаў, не установаў, прабачце, арганізацый, згуртавання беларусаў свету бацькаўшчына, Саюза беларускіх пісьменнікаў, грамадскіх актывістаў усталявалі на могілках заходніх помнік Леаніду Маракову. Вы ведаеце такога даследчыка рэпрэсій, пра яго дзядзьку Валера тут узгадывалі. Дзякуючы Ігору Засімовічу,
скульптару нашому цудоўнаму, ад сёння на могілках стаіць добры помнік чалавеку, які зрабіў шмат, у тым ліку для тых, хто ляжыць сёння вось тут за нашымі спінамі. Дзякую вам вялікі, сябры, трымайцеся, буду перадаваць мікрафон. Дякую, пан Всеволод. Теперь Эдуард Пальчев зачитает лист от Светланы Алексеевич. Вітаю всіх. Святлана вельмі хотіла бути з нами, але здоров'я диктує такі умови, які нельга ігнорувати. Тому для вас я зачитаю промову і те, що вона хотіла донести. Некалькі стагоддзяў наш нацыянальны дух знішчалі самым варварскім спосабам, асабліва ў сталінскі час. Вынішчалі эліту, літаратараў, навукоўцаў, сельскую інтэлігенцыю. Чорныя з'яўляючыя дзіркі павінны былі паглынуць нас. Але насуперак ім у нас свая краіна, свая мова. Мы жывыя. У пустэчах, якія ўтварыліся, кожны з нас павінен узяць на сябе частку працы зніклых. Прыйдзе час, і мы пройдзем па слядах сталінскіх злачынстваў і паставім там помнікі. Курапаты – гэта сімвал нашай памяці. Сёння нам патрэбныя гэтыя апоры, каб выстаяць у глухія цёмныя часы, калі матэрыяльнасць і страх перамаглі дух. Хлусня перамагла праўду. Здрада перамагла пачуццё нацыянальнага шляху. У гэтую ноч на гэтым месцы павінны былі быць тысячы і тысячы людзей, але нас не так шмат, як хацелася б. Мінулае для многіх яшчэ ўтоена ў зроку хлусні і спажывецтва. Банальная рэч, калі чуеш такія апраўданні, як «Я не магу рызыкаваць сваёй працай, сваім поспехам. Мяне сістэма тут жа выкіне за борт. Як і за што карміць і вучыць дзяцей». Аднак нацыянальны дух нельга перавесці ў грошы або кар'еру. Калі-небудзь дзеці спытаюць сваіх бацькоў: «А дзе наша Беларусь? Дзе наш час? Дзе наша беларуская гісторыя?» Я не веру, што чалавечае жыццё знікае бясследна. Тут нас атачаюць цені адных з лепшых нашых продкаў. Пакута гэта таксама форма ведаў. Нашыя продкі, чыё дыханне развеяна тут, вучаць нас адрозніваць годнасць ад зрады, будучыню ад мінулага. Тут мы вучымся рабіць выбар: уверх, як людзі сваёй зямлі, ці ўніз, у манкурства. Лепшае, што мы можам сказаць сёння, гэта чытаць вершы. Я веру, што гэтую мову чуюць і там, у іншым свеце. Давайте вучыцца быць беларусамі. Светлана Алексеевич, 29 кастрычніка 2018 года. Дякую. Будь ласка, Павел Арикелян. Добрый вечер, панове. Дозвольте сегодня регламенту так само реально треба посунуться, тому я вельми коротенько. Я хочу сказать, что это величезная трагедия, яка відбулася. Але може бути, видите, що може бути горой для нації, чим знищення культурницьких діячів, інтелігенції, бо перестає існувати нація, я самоідентифікація. Зараз відбувається майже те ж саме. Культурных діячів, творчу інтелігенцію, просто випихують з країни. Як би вона затерялася десь там у Росії, Україні, Європі, та в принципі не важно де, я випихують з Білорусі. Що ми можемо зараз зробити? Ми можемо підтримувати одного, і я звертаюся, може, тих, хто глядить на це, підтримувати своє. Поверьте, в Беларусі є музики, письменники, поети, мастаки, актори, шмат культурних діячів, які варті того, які засталися нас насуперек усьому, дагэтуль тут. Давайте ставитися до їх по-чоловічі, підтримувати їх своєю присутністю. І навіть зараз я хочу сказати, що вам шмат кому відомо, що зараз, наприклад, у комі після інсульту лежить відомо наш діяч культурницький Зміцер Бейнар Солодуха, його сім'ї так само потрібна допомога. І тут так само можна поудільничати на опрос грошима, ці, може бути, підтримка, і на ніколи залишньої не буде. А як скончити свій виступ невеличкий, я хочу скончити його віршем Григора Бородуліна, і мені подається, що зараз він буде вельми актуальний до цієї тематики. Узятые на смерть повинны жить. Яны прийшли в життя, каб тем розникла. Каб дьяволи ощереные іглы за ганьбу помстячи ущем скришить. Дай моцы духу ратникам святла. Рашучие не могут быть рабами. Хай здрайцы дол покоры бьют и лбами. Дрывать мне непохисности скала. Не помирая праведная кровь. Яна у веках не ведая сутрыму. Злу неподлеглую мою родиму світальна бачить в очі вояру. Дякую.
Дякую вялікі Павлу. Теперь хочу запросить доследчицу литературы, так само репрессованной литературы, Ганну Северинец. Михась Чарот. Верш написаний. З днем ленинского комсомола, товариши! Ура, товариши! Як тихенько у нас тут стало. Гей, хто тут ёсть? Ура! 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 Ура, у юноши, ура! А вы, дядька Колос? А я, хлопчики, лепш спать буду. Пиши про болісті життя свого, пиши про глумий здек, яремное маденне, про трудный хлеб, про слов каменні. Пиши пиши, як брат няволить брата, пиши, як раб погонить ката, про стогн души не словами, не чорною слезой, а нервами, уздригами души. На крыше мук, надею, спадали, очисти сердца у огни терпения, усих богов и стодов, огромилости к народу, ты погреши, ты погреши. Журбой сиротною, сердечною тугой, милуючай душой земли опарами и чарами минувшими свой